Невелічкая і руплівая вёска Дубітава прывеціць кожнага, хто завітае на яе адзіную шырокую вуліцу. Калі ўлічыць, што да балтыйскай каланізацыі на тэрыторыі сучаснай Беларусі жылі фіна-угорскія плямёны і перакласці з фінскай на беларускую мову Дубіта, атрымаецца цёмная рэчка. Бо літаральна дуб – гэта цёмнае чорнае дрэва, а іта – рака. Краязнаўца Алесь Зайка ў сваёй кнізе апісвае, што ў 1566 годзе браты Мацвей, Рыгор, Андрэй, Лукаш і Рафал Дзянкевічы дзялілі маёнтак бацькі на 5 роўных частак. Сярод палей і сенажацяў згадваецца ўрочышча над ракою Дубітаю. Мажліва, таму і заснаванае паселішча па левым беразе ракі Дубіты стала называцца Дубітава. Пра паходжанне назвы роднай вёскі карэнныя жыхары маюць сваё, адметнае ад вучоных меркаванне. Раньше старейшие говорили, дяды, что когда только приехали, они сюда, тут дубы были, такое урочище дубы. Ну, их вырезали, там строили, название этого деревня Дубитова. А зараз шмат засталося дубов чи ні? Да, уже все, нема, все повырезали, все. Тут уже, это когда было, это 400 годов тому назад. На працягу стагоддзяў Дубітава ўваходзіла ў склад грыўдзенскага маёнтка, які належаў роду Палубінскіх. За ўдзел аднаго з 4 братоў Палубінскіх у нацыянальна-вызваленчым паўстанні 1830-1831 гадоў чацвёртая частка маёнтка была канфіскавана і перададзена дзяржаве. Таму пэўная колькасць надзелаў сялян вёскі Дубітава сталі дзяржаўнымі. Захаваўся нават і дакумент аб пераводзе сялян з прыватных у дзяржаўныя. У ім узгадваюцца і прозвішчы сялян, нашчадкі якіх і дагэтуль жывуць у вёсцы. Гэта турчыны, радзюкі, кулецкія. Пасля 70-х маладыя сем'і ў пошуках перамен сталі пакідаць родныя мясціны. І сёння ў вёсцы засталося не больш за 30 жыхароў. З цывілізацыі толькі адзін дом сацыяльных паслуг, у якім, дарэчы, і працуе толькі адзіны супрацоўнік – Наталья Михайловна Клютко. Наталья Михайловна, можно сказать, только очень хорошие слова. В нашем сельском совете очень много хороших людей, но вот она нам подарок судьбы, так сказать. Известная у нас на территории нашего сельсовета она как мастер, потому что ее выставки не только в Доме социальных услуг, у ее выставки и в Милейковском сельском доме культуры проходят. И приезжая она в деревню Грывда, которая у нас тоже одна из больших таких деревень, там нету Дома культуры, но мы делаем праздники деревень, выездные, и она у нас там везде участвует. Чаму любяць і паважаюць вяскоўцы Наталью Клютко, зразумела, калі трапляеш у дом сацыяльных паслуг. Сцены ў ажурных узорах, паўсюль мудрагелістыя ўпрыгожванні. Мабыць, кожны з нас у дзяцінстве выразаў з паперы сняжынкі на вокны, але мала хто ў гэты момант усведамляў, што мы звяртаемся да народнага дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва выцінанкі. Дзе нарадзілася яна, адкуль прыйшла і чаму калісьці такі распаўсюджаны від народнай творчасці быў забыты. За адказамі на гэтыя пытанні я адправілася ў вёску Дубітава Івацэвіцкага раёна. А дапаможа мне разабрацца ў свеце выцінанкі майстар Наталья Клютко. Што было спачатку выцінанка ці саломка? Раскажыце, дзе і як вы пазнаёміліся з гэтымі відамі мастацтва? Спачатку была саломка. Амаль 25 гадоў таму назад, прыехаўшы ў вёску Любішчыцы Івацэвіцкага раёна, я пазнаёмілася з суседкай. Звалі яе Ніна Барысаўна Чымбар. Яна і паказала мне першыя прыёмы работы з саломкай. Пасля, праз гадоў 10, я трапіла ў Брэст на курсы павышэння кваліфікацыі, дзе Ніна Михайлова показала мне гэты чароўны свет выцінанкі. І з кожным днём я ўлюблялася ў яе ўсё болей і болей і болей. Наталья сябруе з саломкай вось ужо 25 гадоў, 15 з выцінанкай. Але ж вызначыць за гэты час, што бліжэй да яе сэрца, так і не атрымалася. Ой, гэта як дзеці. А пра дзяцей кажуць, які пальчык не парэш, кожны баліць. Таму вылучыць, што для мяне даражэй саломка ці выцінанка, я не магу. Я люблю іх аднолькава, і выцінанку, і саломку. Аплікацыі з саломкі не ў яе гусце. Больш за ўсё Наталлі падабаецца плясці інтэр'ерныя ўпрыгожванні. Ніколі і не лічыла нават, колькі назбіралася іх у калекцыі за ўвесь час. Штосьці дарыла, штосьці куплялі. Захавала толькі самыя каштоўныя рэчы, сярод якіх і лялька Алеська.
Ведаеце, калі выкідваюць пашкоджаныя куклы, заўсёды мяне нават гэта трывожыла, таму што яна як бы мела імя, яна жыла сваім жыццём, і тут нейкі такі канец непрыгожы ў яе. Я ўзяла гэту ляльку і ператварыла яе ў такую вось прыгажуню. Доўга ламала галаву над пеўнікам, складанай, разам з тым лёгкай працай. Пра тэхніку яго пляцення ў кнігах не было ніякіх звестак, але загарэлася ідэяй і, як вынік, да ўсяго дайшла сама. У 3 буслах угадваецца саламяная копія фантана на плошчы Незалежнасці ў Мінску. На караваі сімвал узаемнага кахання, птушачкі, якія глядзяць друг на друга. Калі адна за другой, пачуццё толькі нараджаецца. Адвернутыя ў розныя бакі, няма ўзаемнасці паміж маладымі. Выцінанка – гэта частка народнага мастацтва, і ёй уласцівы вельмі моцны сімвалізм, які мы можам убачыць, напрыклад, у вышыўцы ці ў ткацтве. Ведаючы сімволіку беларускага арнаменту, мы можам прачытаць выцінанку як тэкст. Але вось, Наталья, на вашых вырабах я бачу выявы дрэў, кветак, мабыць, нейк казачных жывёл, птушак. Мне вось вельмі цікава, як чалавек можа навучыцца чытаць гэты ажурны тэкст. Мабыць, вы пакажаце і раскажаце, навучыце мяне. Калі я садзілася рэзаць гэту фіранку, першым, што я падумала, што жанчына хоча паказаць на сваёй фіранцы. Не проста ж нейкія дзірачкі і кветачкі. Гэта нейкі сэнс павінен быў быць, нешта яна павінна была нясці. Таму першае, што я вырашыла, павінна туды размясціць, гэта кветка. Кветка шчаслівай жаночай долі. Яна ўсім вядомая, гэта беларускі арнамент. Галінкі нахілены ўніз, нашы продкі, кветачкі, якія цягнуцца ўверх, родныя, якія жывуць. Кветка ў цэнтры – сама гаспадыня. Майстрыха давярае розным сімвалам і без вагання ўмесціць іх на сваіх вырабах. Няхай кожны прахожы глядзіць на акуратныя фіранкі, чытае і ведае, чаго жадае гаспадыня. А ці праўда, што пры стварэнні выцінанкі ўлічвалі нават саслоўную прыналежнасць? Вы можаце паказаць прыклады, якія ўласцівы сялянскаму і шляхецкаму асяроддзю? Выцінанка нясла больш дэкаратыўную функцыю ў шляхецкім асяроддзі. Гэта некія такія інтэр'ерныя ўпрыгожванні, ці нават упрыгожвалі кнігі. Мы ведаем вядомыя выцінанкі Кустодіева, якімі аздаблялі нават творы Пушкіна. А в сялянскім асяроддзі выцінанкі больш былі рапортныя ці цэнтрычныя. Шляхта магла дазволіць матэрыялы больш дарагія за паперу. Таму часцей за ўсё папяровая выцінанка сустракалася ў хаце сялянскай. Пад узорамі упрыгожвалі балкі, фіранкамі вокны, сцены рушнікамі. На іконы вешалі багавікі, шчыра аздабляліся ажурнымі узорамі і самі выявы святых. Продкі карысталіся выцінанкай для афармлення жылля і аздаблення інтэр'ераў. А ці змянілася іх практычнае прызначэнне з цягам часу? Сёння выцінанка ўжо носіць больш дэкаратыўна-прыкладную функцыю. І аздаблення хат, яна перайшла да інтэр'ерных упрыгожванняў. Вось некая такая моя знаходка, гэта інтэр'ерныя упрыгожванні, такія аб'ёмныя. Яны прыдуманыя неяк мной, вельмі падабаюцца, таму што да любога свята мы можам упрыгожыць імі стол ці там камін. Ідэя перанесці плоскую выцінанку ў аб'ёмную форму прыйшла Наталі падчас працы над калекцыяй «Шчодры вечар». Мудрагеллістыя анёлы, дарэчы, таксама арыгінальная знаходка Наталлі. Іх крылы майстрыха не склейвае паміж сабой. Так складваецца ўражанне, што яны ляцяць. Услед за калекцыяй зімовай пачалі з'яўляцца кампазіцыі велікодныя і прысвечаныя гуканню вясны. Анёлы, яны берагуць вось гэтых гняздзечках, гэта толькі што з'явіўшыся каханне, такі сімвалічны ў мяне вобраз гэтай вот вясны. Наталья Михайловна, як нараджаюцца вашы эскізы? Яны цалкам аўтарскія, або ёсць і старадаўнія арнаментальныя ўзоры? У сваёй творчасці я выкарыстоўваю як аўтарскія, напрыклад, гэты ручнік. Ён цалкам аўтарскі, я яго назвала «Васільковае лета». Ён неяк зроблены па матывам слуцкіх паясоў. Складаная вельмі работа, але надта мне спадабаецца. Так і старадаўнія узоры, якія мы знайшлі ў скарбонках нашых бабуль, гэта выцінанка, гэта фіранка зроблена менавіта арнаментальным раслінным узорам па эскізам нашых бабуль.
Падчас працы над васільковым летам Наталья нібыта сэрцам чула вядомыя радкі. І чэс забыўшыся рука заміж персідскага ўзора цвяток радзімы васілька. На чыстым аркушы паперы рука сама пачала выводзіць дзіўныя ўзоры. Не адвесці вачэй і ад косаўскага палаца. Паказаць усю яго веліч, прыгажосць, ажурнасць на паперы няпроста. Гледзячы на выцінанку, не цяжка здагадацца, у якой краіне знаходзіцца палац. Буслы, зубры, волаты, водная плынь, рэкі, азёр. Ва ўсім яна, наша Беларусь. І гэта наша спадчына, таму сімвал продкаў аб'ядноўвае ўсю карціну. У мяне вынашваецца ідэя зрабіць выцінанку галоўныя варота Мінска. Яна ўжо недзе там фарміруецца, ўжо вывучаюцца асаблівасці гэтай пабудовы. Хочацца звязаць яе з гісторыяй Мінска, хочацца з якім-ці яшчэ будучыняй Мінска. Пасля Мінска ў задумках Ружанская брама і Белавежская пушча, а далей і да цэлай новай калекцыі недалёка. Выцінанка – гэта мастацтва, якое дае магчымасць самавыявіцца, перадаць сваё светаўспрыманне. На першы погляд падаецца, што выцінаць можа нават дзіця, але насамрэч гэта не так проста. Таму я папрасіла ў Натальі Михайловны правесці майстар-клас. Сёння мы з вами паспрабуем зрабіць такія карункі, якія на палічкі нашы бабулі вешалі амаль у кожнай хаце. Вам трэба ведаць толькі тое, што вы будзеце выцінаць, а які ўзор вы будзеце рабіць, гэта вырашыцца ў працэсе працы. Галоўны прынцып беларускай выцінанкі – шматразовае складанне. Логіка зразумелая. Чым больш слаёў, тым цяжэй выразаць. Наступны прынцып – простыя геаметрычныя формы. Звычайныя геаметрычныя ўзоры ніколі не спалучаліся з расліннымі. Каб паглыбіцца ў цэнтр паперы, існуе спосаб дадатковага надрэзу. Выкарыстоўваючы яго, на адным з краёў Наталья паказала, як рабіць зубкі воўка. І нават такую простую задачу я адолела не з першага раза. Давай побач зробім яшчэ одну такую дадатковую лінію. Каб там уже былі правільныя. Правільныя зубкі, так, зробім правільныя зубкі. Яны должны быць востренькія, як у воўка. Я яшчэ раз табе паказваю, гэта так. Адзін насустрач выразаем другі. І тады наступны пачынаем з таго вугла, дзе закончылі першы. Вось вы мне далі такія мініяцюрныя нажніцы, і мне так вельмі зручна працаваць, а вось як нашы продкі, мабыць, у іх жа такіх маленькіх не было. Яны, нашы бабулі, выціналі вось такімі велізарнымі ножніцамі для стрыжкі авечак. Можаш таксама ўзяць сабе патрымаць гэтыя ножніцы. Бачыш, наколькі яны цяжкія. Я нават і не ўяўляю, колькі цярплівасці і спакою патрэбна было нашым продкам, каб выразаць такімі велізарнымі і цяжкімі нажніцамі для стрыжкі воўны. Нездарма ж пішуць, выкарыстоўвайце толькі згодна інструкцыі. Спачатку я палічыла такі спосаб выцінанкі за жарт, але калі Наталья паказала фіранку, зробленую напярэдадні тым самым даўнім агрэгатам, я зразумела, няхай вынік не такі акуратны і ажурны, як нажнічкамі, але ўсё ж рэальны. Канешне, можна было б ісціся і без грувасткай прылады. Многія рабілі выцінанку-вырыванку. Дзецям, напрыклад, нажніцы не заўсёды давалі, таму што яны маглі іх згубіць недзе, а яны былі адзіныя ў хаце. І гэта прылада для працы, таму яе бераглі. І тады дзеці мусілі вырываць сваім спосабам неяк так дзірачкі. Здзівілася я і таму, якім чынам трапіла на стол гільза. Насамрэч, і яна раней мела важную функцыю. Калі прыкласці яе да паперы, пабіць малатком, атрымаецца круглая дзірачка. Але рабіць гэта патрэбы ўжо няма. Сучасныя мастацкія нажы і нават паменшаная копія тых самых аўчынных нажніц дазваляюць выразаць самыя мініяцюрныя элементы. Пазнаёміўшыся з асноўнымі прынцыпамі выцінанкі, другую частку майстар-класа мы прысвяцілі стварэнню абярэжных пеўнікаў. Яны вешаліся насупраць дзвярэй і захоўвалі хату ад нячыстай сілы. Сімвалічна тое, што змяшчалі іх на чырвоным фоне. Увогуле, для нашай традыцыйнай выцінанкі больш чым за 3 колеры белага, чорнага і чырвонага не знойдзеш. Польская ж выцінанка, выклеянка, у адрозненні ад беларускай шматкаляровая. Ну вось давай паглядзім нашых пеўнікаў-абаронцаў. У нас такія прыгожыя пеўнікі ў нас атрымаліся. Сёння вытанчанае мастацтва пакрыху вяртаецца да нас, цікавіцца імі падрастаючае пакаленне. І што ўцешна, не горш за дарослых, яны знаходзяць арыгінальныя і дзіўныя спосабы выкарыстання выцінанак.
Зрабіць гэта атрымалася і ў Марыі Абрамук, стваральніцы мультфільма «Легенда про Брест». Много дней по бездорожью, среди сосен и берез, болотом днем и ночью шел купеческий обоз. Молодой купец, красивый, мудр не по годам, силен. Для торговли справедливой далеко поехал он. Но случилась непогода. Сбился молодец с пути, вязнут лошади в болотах, и обозу не пройти. Слева страшная трясина, справа темный лес густой. Топи, чаща, рык звериный. Наступает час ночной. Учительница на уроке рассказала нам легенду о возникновении города Бреста. Мне захотелось оживить легенду, сделать мультфильм, чтобы показать младшему брату. Прапанову паўдзельнічаць у конкурсе навукова-даследчых работ Маша Абрамук адразу ўспрыняла на ўра. Тут жа нарадзілася і ідэя стварыць мультфільм пра Брэст, таму што ён яе родны і любімы горад. Для стварэння мультфільма дзяўчынка абрала старажытную тэхніку выразання з паперы – выцінанку. У працаёмкі працэс уцягнулася ўся сям'я. Разам з матуляй прыдумалі сцэнар. Не засталіся ў баку і настаўнікі з вучнямі, выразалі выцінанкі. Былі падчас творчага працэсу і цяжкасці. Сначала у нас была совсем другая конструкция. Там было пустое ведро, к нему была прикреплена палка, и там еще лежал утюг для равновесия, и был приклеен телефон. Потом мы поснимали с этой конструкцией чуть-чуть и поняли, что это совсем не то, что нам нужно. На дапамогу прыйшоў старэйшы брат Міша. Для паўнавартасных здымкаў збудаваў хатнюю мультстудыю. Сверху прочно закреплен фотоаппарат, чтобы изображение в кадре не двигалось. Чуть ниже прикреплены лампы дневного света. На поверхности картонной коробки мы раскладываем вытянанки и передвигаем их. Самы цяжкі этап у стварэнні мультфільма – гэта распрацоўка персанажаў. У кожнага з іх быў нейкі прататып. І хаця легенда пра Брэст доўжыцца ўсяго 3 хвіліны 45 секунд, сама праца над мультфільмам расцягнулася на некалькі месяцаў. Для яго была зроблена амаль 1000 кадраў. Каб сабраць іх і зрабіць паўнавартасны мультфільм, 9гадовая Маша разам з мамай Наталлі асвоілі спецыяльную камп'ютарную праграму «Movie Maker». Прыйшлося вывучыць адрозненні пластылінавых, маляваных, лялечных, пясочных, камп'ютарных мультфільмаў і што такое раскадроўка, аниматык, монтаж. В конце XIX века были придуманы разные устройства, чтобы заставить изображение двигаться. Для того, чтобы изучить такие устройства, Маша была в музее «Квантум», это в Минске, и там мы видели мультмашину, прибор, который заставляет картинки двигаться, совсем как те древние приборы. Только небо посветлело, всех людей купец поднял. Он уверенно и смело направление показал. Вмиг работа закипела, люди стали ладить гать. Чтоб дорога не просела, перестою выстилать. Скоро стала под ногами снова твердая земля. Расступился лес местами, путникам благоволя. За спасенье благодарный дал купец обет такой: в этом месте в путь обратный храм построить небольшой. Мультфільм «Легенда пра Брэст» прынёс Марыі не толькі перамогу ў раённым і абласным конкурсе, але ўжо набыў папулярнасць у інтэрнэце. Спыняцца на гэтай творчай рабоце дзяўчынка не збіраецца і ўжо будуе планы на будучыню. Я планирую создавать небольшие мультфильмы. Некоторые будут тоже о городах, о моем родном городе, а некоторые будут про мифических животных. У наступным годзе ў падарунак ад Машы родны горад атрымае мультфільм. Пра што ён будзе, дзяўчынка пакуль не расказвае. Гэта ж падарунак, а падарунак – гэта сюрпрыз.